Усім прывітання, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем наши абмеркаванні падзеяў у Беларусі і за яе межамі. Ну неяк так склалася апошнім часам, што менавіта вось пятніца, канец тыдня стаў тым днём, калі са сваім штотыднёвым аналізам падзеяў прыходзіць да нас гісторык, палітычны аглядальнік Александр Фридман. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Ну, можа быць, з аднаго боку яно і добра, што ў канцы тыдня, цягам тыдня здараецца шмат розных падзеяў, што можна і варта прааналізаваць, пракаментаваць, таму давайте і пачнем. Хоць ужо не адзін эфір быў прысвечаны гэтай тэме, я маю на ўвазе Марыі Калеснікавай і фотаздымак з бацькам, які быў зроблены, ну, по сведчанню того, хто гэты здымак выклаў, што нібыта са шпіталя турэмнага. Але я б хацеў з пункту гледжання, вот вы ўсё ж таки знаходзіцеся ў Нямецчыне. Нямецчына, тым Штутгарт, гэта тое месца, той горад, тая краіна, дзе Марыя Калеснікава шмат гадоў жыла, працавала. Наколькі я разумею, яна нават мае там званне ганаровай грамадзянкі Штутгарта. Якая рэакцыя была ў Нямецчыне? Што казалі як на такім нізавым узроўні, так і на палітычным? Што можа быць новае дадалося да гэтай ўсей гісторыі? Рэакцыя, конечно, была вельмі добрай, станоўчай, паколькі ж існавалі, нават ішла такая інфармацыя і плёткі, ну была такая інфармацыя, што там стан здароўя Калеснікавай вельмі дрэнны. Увогуле ўздымалася пытанне, ці яна жывая. Вось мы атрымалі пацверджанне, што з Марыяй Калеснікавай, ну яе становішча, ну такіх умовах, якіх ёсць, больш-менш назовем гэта так. То бок сустрэча адбылася, яна жывая, і гэта ўжо добрая навіна ў сённяшніх умовах. І безумоўна, гэтая навіна, яна ў прэсу патрапіла, пра гэта былі публікацыі, вось той жа фотаздымак, тыя фотаздымкі, якія былі апублікаваны ў канале Пратасевіча, яны з'явіліся і ў нямецкіх выданнях, то бок гэта вось так з палёгкай было ўспрынята. Ну і, канешне, уздымалася ў гэтым кантэксце і пытанне, ну а што далей? І былі заклікі і з боку прэсы, аўтараў, і з боку розных дэпутатаў, заклікі, каб Калеснікаву вызвалілі. Ну гэта звычайная рыторыка, там нічога такого надзвычайнага няма. Гэта заўсёды так. Добра, што фотаздымкі ёсць, але гэты чалавек, які несправядліва быў арыштаваны і асуджаны, таму яна павінна быць вызвалена. Гэта так, гэта ўсё ў дыскурсе прысутнічае. Ну будзем глядзець, што будзе далей. Я так разумею, там была нейкая інфармацыя пра тое, што нейкія там падрабязнасці могуць з'явіцца сёння, но пакуль я не бачыў, што там гэтыя падрабязнасці з'явіліся. Вось, ну будзем глядзець. А калі, канешне, тое, што гэтая сустрэча адбылася, тое, што Марыя Калеснікава змагла паразмаўляць з бацькам, гэта станоўчы сігнал. Ну а што тычыцца стану яе здароўя, мы па-ранейшаму шмат чаго не ведаем, так ці інакш яна знаходзіцца ў шпіталі. Вось, альбо гэтае фото было зроблена ў шпіталі. Ну, калі чалавек знаходзіцца ў шпіталі, ў турэмным шпіталі, гэта не значыць, што ў яго ўсё добра. Цяпер ад агульнай рэакцыі ў Нямецчыне і ў свеце, можа быць, да вашай асабіста ацэнкі гэтай сітуацыі, у тым сэнсе, што адразу пачаліся спрэчкі, навошта гэта зроблена, чаму гэта зроблена менавіта вот цяпер. Гэта ўсё ж таки нейкая рэакцыя на такія пасля вынікі інтэрв'ю з журналістам BBC, ці вот што гэта, ці гэта закід такі, што зараз з Калеснікавай будуць рабіць там ці другога Воскресенскага, ці другого Пратасевіча. Ось вот ваша ацэнка, для чаго гэта было зроблена? Давайте пачнем з таго, што, канешне, як гэта было зроблена. Тут жа ёсць пэўны месадж беларускіх уладаў. Так, сапраўды, яны ўзялі паўзу, і гэтая сустрэча адбылася не адразу. Прайшоў там пэўны час перад тым, як гэтая сустрэча стала магчымай. Тут узнікаюць, канешне, пытанні. Навошта вось спатрэбілася столькі часу? Што Лукашенко не мог вырашыць гэтае пытанне цягам, там, я не ведаю, 10 хвілінаў? Інша не, ім спатрэбіўся час. Чаму час? Ну, напэўна, яны
яны хацелі давесці Калеснікаву до такого стану, у якім яе можна было б паказаць. Вось мы ж ведаем про лёс астатніх палітвязняў, іх же не паказваюць, таго ж Віктора Бабарыку, мы не ведаем, што ягоны лёс, што з ім адбываецца, мы не ведаем, ці ўвогуле ён жывы, мы не ведаем, што адбываецца з Сергеем Ціхановскім, Мікола Статкевич і іншыя. То бок калі б улады маглі іх паказаць і ведалі, што гэта прынамсі не будзе для іх такой праблематычнай гісторыі, што не паўтарыцца казус Зянковіча, калі яны падэманстравалі Зянковіча ў сваім так званым документальным насамрэч прапагандысцкім фільме, і што адбылося не пра тое, што там разважаў Зянковіч, не пра то, як ён сябе агаворваў, не пра тое, як ён усхвальваў Лукашэнку была гаворка, а пра тое, як Зянковіч выглядае і чаму у беларускай турэмнай сістэме чалавек, які выглядаў зусім інакш, так схуднеў і зараз выглядае так, як ён выглядае. Яны зразумелі, што з Калеснікавай такая сітуацыя не павінна паўтарыцца. Таму папэўна яны далі згоду на гэтую сустрэчу, калі для сябе вырашылі, выглядае яна больш-менш нармальна, тут нам ніхто не скажа, што яна ўжо ў такім жахлівым стане. Это першы момант. Другі момант, навошта Пратасевіч? Пратасевіч не ў апошнюю чаргу, каб вось яшчэ раз дадаткова абразіць і Калеснікаву, і прыхільнікаў дэмакратычнага руху, якія знаходзяцца за мяжой, што вось глядзіце, вось гэтую справу пайсці ў турму, сфотаграфаваць іншае, вось гэта робіць Пратасевіч. А Калеснікава, можа, магла быць на месцы Пратасевіча, калі паводзіла сябе іншым чынам. Вось сёння Пратасевіч на волі, ён такі нават стаў турэмным фотографам, так бы мовіць. Ён можа рабіць такія фотаздымкі і звяртаць на сябе ўвагу. А Калеснікава знаходзіцца на іншым баку. Мы ж не ведаем, як гэтыя фатаграфіі, ўсё гэта ўвогуле, як это рабілася. Я не думаю, што ў Марыі Калеснікавай, у яе бацькі быў выбар, што яны маглі сказаць: не, мы не жадаем такіх фотаздымкаў, мы не хочам гэтага. Не, хутчэй за ўсё была пастаўлена якасці умовы, што такія фотаздымкі павінны быць, яны будуць зроблены. Я не думаю, што там Калеснікава магла вырашаць, якія з тых фотаздымкаў, які зрабіў Пратасевіч, будуць апублікаваны. Гэта рабілі зусім іншыя людзі, і відавочна гэта быў таксама не толькі Пратасевіч. Што будзе далей? Гэта, канешне, пэўны месседж з боку беларускіх уладаў, што яны паказваюць, што яны гатовыя да дыялогу. Яны былі гатовы, як мне падаецца, і без гэтага відэа. То бок, калі будуць адпаведныя прапановы з боку захада, то, канешне, лукашэнкаўскі бок можа паразважаць і пра вызваленне Калеснікавай. Тут пытанне хутчэй у тым, што можна за гэта атрымаць. Ці магчыма выкарыстанне Калеснікавай у якасці, умоўна кажучы, новага Пратасевіча альбо новага Воскресенскага у двукосе? То тут цяжка нешта сказаць. На фотаздымках Марыя Калеснікава выглядае вельмі ўпэўнена. Калі я паглядзеў на гэтыя фотаздымкі, я, конечно, не бачыў твар Пратасевіча, калі ён рабіў гэтыя фотаздымкі, але вось нягледзячы на ўсё тое, што яна перажыла і перажывае, гэта вельмі цяжка уявіць сабе. Калі-небудзь мы даведаемся, што насамрэч яна перажыла за апошнія гады, яна выглядае вельмі аптымістычна, яна выглядае вельмі упэўнена, і гэта якраз такі прыклад, што можна быць у турме ў жахлівых умовах і заставацца свабодным чалавекам. Пратасевіч, які выклаў сваё відэа, як ён ідзе туды ў турму і збіраецца вось на гэтую сустрэчу, ён выглядае куды горш, абсалютна несвабодным чалавекам, нягледзячы на тое, што ён знаходзіцца ў адрозненні ад Калеснікавай на волі, хаця не ведаю, якой ступені тую волю, якая ёсць у Пратасевіча, можна назваць воляй. Што тычыцца псіхалагічнага стану Калеснікавай, тут нічога я сказаць, канешне, не магу, ці как яе могуць выкарыстоўваць, усё залежыць ад яе. Тут зразумелая гісторыя, і па-чалавечы абсалютна зразумелая. Тут ідзе не пытанне, каб там хтосьці быў героем альбо не героем, тут ідзе пытанне, каб выйсці у рэшце рэшт з гэтай турмы. І тут Марыя Калеснікава, калі будуць магчымасці, яна сама будзе абіраць для сябе свой шлях. Альбо яна звернецца сапраўды да Лукашэнкі з прашэннем аб памілванні, каб выйсці з турмы, вось, альбо не зробіць гэта. Гэта ўжо рашэнне чалавека. Я думаю, што тут ніхто не ўправе каго-небудзь там маральна асуджаць или не асуджаць. Марыя Калеснікава ўжо зрабіла велізарныя, я б
нават сказаў, нечалавечыя рэчы. Яна ўжо стала сімвалам, яна ўжо стала легендай. І што б в далейшым не адбывалася, як яна выйдзе за кратаў, што будуць рабіць яе іміджам тыя ж у беларускія ўлады, гэта ўсё не адыгрывае сур'ёзнай ролі. Яна ўжо стала гістарычнай асобай. Тым не менш, я так вот один момант, можа быть, спрошчана гэта гучыць і дзесьці цынічна, але ці правильно я зразумеў вашу думку, что была показана фото с Колесниковой і ну как бы такі намёк захаду. Ну вот, глядзіце, ёсць товар, давайте, покупнікі, что прапануеце? Да, гэта ідзе менавіта ў гэтым накірунке. Вось ёсць Колесникова, яна жывая, вы там думалі, што яна не жывая, а мы зрабілі вам крок насустрач. Вось, напэўна, канешне, і пытанні, якія задаваў Розенберг, корэспандэнт BBC, адыгралі сваю ролю. Там была вось такая пэўная для Лукашэнкі непрыемная сітуацыя, калі Розенберг задаваў гэтыя пытанні, і Лукашенко мусіў на іх адказваць, і ў выніку фактычна ён не паабяцаў, но намякнуў на тое, што гэта сустрэча была магчымая. Вось, будзе магчыма, я маю на ўвазе з бацькам. Вось, гэта паўплывала, канешне, адыграла пэўную ролю, а ў астатнім умовы Лукашэнкі яны вядомыя. Ну, вядомы, канкрэтна не, але прынцып ён вядомы. Па-першае, павінна быць прашэнне пра памілаванне. Без гэтага нічога ў сістэме Лукашэнкі не будзе. Для яго гэта вельмі важна. Для яго гэта вельмі прынцыповае пытанне. Асабліва ў дачыненні такіх людзей, як Колесникова, якія лічацца сімваламі пратэстаў 2020 года. То бок, будзе гэтае прашэнне аб памілаванні, Лукашенко тады будзе вырашаць, але будзе станоўчы, мне падаецца, будзе вынік толькі ў тым выпадку, калі Захад яму нешта, а менавіта Германія, хутчэй за ўсё, нешта цікавае прапануе. А я пакуль не бачу, чтоб яму зрабілі такую прапанову. Тут, мне падаецца, ёсць пэўнае адрозніванне ў двух выпадках, у двух кейсах, якія вось медыйна ў апошнім часам былі ў цэнтры ўвагі. Зараз кейс Колесниковой і ў недалёкім мінулым кейс Зянковіча. Зянковіча паказвалі таксама ў якасці прапановы амерыканскім уладам, што вось паглядзіце, гэта амерыканскі грамадзянін. Мы можам яго выпусціць, калі вы пагадзіцеся на нашы умовы, калі вы нам не то ж нашы умовы, калі вы там нешта цікавае прапануеце. Вось з Зянковічам, як мы бачым, пакуль нічога такога не адбылося, наадварот, ён атрымаў новы тэрмін. У выпадку Зянковіча я мяркую, магчыма, іншы варыянт. Лукашенко, ён вельмі заігрывае з адміністрацыі Трампа. І не выключаю, што пасля таго, як Трамп пачне свой другі прэзідэнцкі тэрмін, з боку Лукашэнкі можа быць зроблены вось такі крок, як бы прыгожы крок. Вось я не толькі шмат прыгожага там пра Трампа кажу, я яшчэ і гатовы пайсці насустрач. Вось гэты амерыканец Зянковіч, забірайце яго. Мы яго памілавалі, хай ад'язджае. Вось такі сігнал для новай амерыканскай адміністрацыі, давайте пачнем дыялог. У гэтым выпадку гэта магчыма. Я не магу себе, шчыра кажучы, уявіць, што нешта падобнае можа адбыцца, напрыклад, з Колесниковой у выпадку да еўрапейцаў альбо для Германии, что Лукашенко скажа, хай все, выпускаем Колесникову, я яе памілаваў, хай яна там вяртаецца сябе ў Германию, вам гэта спадабаецца, немцы, можа будем там пра нешта размаўляць, можа вы зробіце нейкія крокі мне насустрач, таким, так бы мовіць, вызваленне авансам, з надзеяй нешта атрымаць. У выпадку з Янковічам ён можа на гэта пайсці, у выпадку з Колесниковой хутчэй за ўсё не, бо гэта вельмі важная і сімвалічная фігура, і стаўленне да Колесниковой у Лукашэнкі таксама асабістае. Я чаму акцэнтаваў увагу менавіта на гэтым моманце, што вось как бы на гандаль выставілі, умоўна кажучы, товар. Таму што я чытаў сённяшнюю прамову міністра замежных спраў Максіма Рыжэнкова, дзе ён выступаў на канферэнцыі на тэму супрацьдзеяння нелегальнай міграцыі і прасоўванню рэгіянальнага супрацоўніцтва ў гэтай праблеме. У Мінску гэта
я так разумею, мерапрыемства праходзіць, і казаў про тое, якімі шляхамі варта ўсё ж таки дамагчыся Еўросаюзу, каб вось гэтая міграцыйная праблема, ну прынамсі на мяжы беларуска-літоўскай, беларуска-польскай, яна знікла. Я вот чытаў і не мог зразумець, што гэта мне нагадвае. А атрымліваецца, гэта яшчэ адзін тавар на гандаль выставіў лукашэнкаўскі рэжым. Таму что я ўсё ж таки працытую Рыжэнкова, каб это было больш как бы так подсвечана і зразумела. То есть что павінен зрабіць, то есть Евросоюз павінен размаўляць по міграцыйным пытанню с Минском. И чаму Рыжэнков тлумачыць: если не хочет с нами Евросоюз работать, решение очевидно. Идите в эти страны, откуда бегут эти люди, и работайте с ними, чтобы они выстраивали в своей стране все эти границы. Устраивайте с ними облавы в аэропорту, на дорогах, в лесах, болотах и так далее. И тогда вопросов в Беларуси просто не будет. Если Евросоюз с этими странами все порешает, то в Беларусь никто не пойдет. Но если Евросоюзу надо здесь, а это гораздо меньшие средства, чем выстраивать линию по всему Востоку, значит, надо с нами разговаривать. То есть, умовно кажучи, миграционный кризис там 21-го года, умовно кажучи, что до гэтага часу отбывается, ну, как бы Минск, лукашенковский режим тут абсолютно ни при чым. Не было ніякіх там віз, не было ніякіх самолетаў, маршрутаў, не было ніякіх груп, якіх мэтанакіравана везлі на мяжы. Вообще ни при чем тут. Вот то самое, мы тут зайчики такие беленькие, давайте договариваться, чтобы вот этого всего не было. Вот як вы вот успрымаете гэтую всю ситуацию, гэтую прамову, и якая, на ваш погляд, будзе на гэта реакция Захаду? Тут же пытанне хутчэй у тым, хто адресат гэтай прамовы. Тыя людзі, якія прымаюць рашэнні на захадзе, яны ж усё разумеюць, яны выдатна разумеюць, якая роля была беларускіх уладаў, што яны рабілі, што яны да сённяшняга дня робяць. Таму з гэтай рыторыкай ты тут нічога не атрымаецца. Калі гэта ўнутраная рыторыка, ну, так это тыя ж самыя наратывы, якія Лукашенко выкарыстоўвае ў 21 годзе, калі ён казаў, і пасля 21 года паўтараў, што мы ж нікога нікуды не запрашалі. Гэта еўрапейцы іх запрасілі, і вось яны праз нашу тэрыторыю ідуць. А паколькі еўрапейцы з намі не супрацоўнічаюць, дык вось мы нічога не робім, мы прапускаем гэтых людзей. Вось. Так што ў гэтым сэнсе нічога новага тут няма. Тут пытанне хутчэй канкрэтных прапановаў. Там дыялог, это ўсё добра гучыць. Тут хутчэй гаворка про тое, што хоча атрымаць беларускі бок. Ну, напэўна, ён хоча атрымаць грошы на абсталяванне мяжы і іншыя рэчы, зразумела, і таксама, каб уласнымі сіламі рэалізоўваць дэпартацыю тых людзей, якія нелегальна прыязджаюць у Беларусь альбо легальна, а потым імкнуцца перайсці мяжу. Ён, так бы мовіць, быў бы не супраць іграць тую ролю, якую часто адыгрываюць тыя рэжымы, з якімі Еўросаюз, Еўразвяз сапраўды супрацоўнічае. Тая ж егіпецкая дыктатура, альбо рэжым караля Мухаммеда VI у Марока. Так, яны таксама выкарыстоўваюць міграцыйную карту, кажуць, будете нам плаціць, будем атрымліваць ад вас дапамогу, выдатна, ну тады не будзе у вас праблемаў на мяжы. І яны таксама раз-пораз займаюцца рознымі формамі шантажа. У гэтую ж гульню жадае пагуляць і беларускі бок. Складана і цяжка ў гэтай сітуацыі уявіць, што з Беларусю нехта будзе супрацоўнічаць. Хаця б таму, што ў Брусэлі і ў іншых еўрапейскіх сталіцах выдатна разумеюць, што за міграцыйнымі праектамі, якія выкарыстоўваюцца супраць Еўразвяза, гэта ж не толькі мінскія гульні. Гэта гульня, якая ідзе на зусім іншым узроўні. У Маскве выдатна разумеюць, што праблемы міграцыі, становішча з мігрантамі і ўвогуле нелегальная міграцыя – гэта адна з галоўных тэмаў сёння ў Еўропе. Гэта тэма, праз якую адбываецца пашырэнне і павелічэнне правых тэндэнцыяў у
і нават ультраправых тэндэнцый у Еўропе. Скепсіс у адносінах да мігрантаў ён вельмі сур'ёзны амаль па ўсім еўрапейскім краінам. Таму выкарыстоўваць міграцыйнае пытанне для дэстабілізацыі Еўропы гэта Расія і Беларусь як частка расійскага праекта яны гэта рабілі і будуць працягваць рабіць. Тут гэта не тыя людзі, з якімі можна размаўляць і слова якіх яно нечага вартага. Нават можна, конечно, паразмаўляць з Лукашэнкам і Рыжанковым, але калі гэта маскоўскі праект і Москва скажа, а мы ўсё роўна будзем гэта працягваць, ну так чаго вартыя гэтыя размовы? Праблема Лукашэнкі і праблема Рыжанкова ў тым, што іх не ўспрымаюць як самастойныя фігуры. Яны могуць запрашаць да перамоваў, яны могуць нешта прапаноўваць. Ну а адразу ўзнікае пытанне на еўрапейскім узроўні: навошта з гэтымі людзьмі размаўляць, калі яны проста частка гэтай гульні? Яны не гулец, не сапраўдны гулец. Ну, можем, конечно, доўга разважаць, ці насамрэч гэта так, это пытанне пра самастойнасць Лукашэнкі, тым больш там пра самастойнасць Рыжанкова, ну Рыжанков гэта выканаўца у гэтым накірунку, але еўрапейскі погляд на рэжым Лукашэнкі ён менавіта такі. Таму гэтыя ўсе спробы уцягнуць еўрапейскія краіны ў дыялог яны не атрымліваюцца, бо не разглядаецца рэжым Лукашэнкі у якасці партнёра да дыялогу. Так, просто ж вот ну не глупыя ж людзі таксама там працуюць як у МЗС і той же самы Рыжанков. Ну яны ж ведаюць, як на гэта ўсё сітуацыю з міграцыйным крызісам рэагуюць, як яе бачаць на захадзе заходнія палітыкі і грамадзянская супольнасць, і што і ладзіць канферэнцыю пра нелегальную міграцыю. І вот гэта вот, ўсё ж таки на каго разлічана спроба паказаць, што мы тут белыя пушыстыя, мы тут ні пры чом, і мы тут, ведаеце, у стылі, як Лукашенко тлумачыў зараз апошнім часам, як ўсё ж таки нападзенне ў 22-м годзе было. Што ну шлі сабе вот там вот какая-то провокация, швырнули, спрашивайте у Зеленского, я тут вообще ни при чем. Так и тут. Да мы вообще ничего не знаем, давайте глядеть, как тут с этим змагаться. И так люди на их глядят и думают, как бы, там что, роса с неба падает или что? Рыжанкоў кіраўнік МЗС, ён павінен нешта рабіць нават у неспрыяльных умовах, калі ён ведае, што вынікаў не будзе. Але ён спрабуе вось нейкую актыўнасць паказваць, кшталту вось такіх канферэнцый. Ну а вось нешта там атрымаецца. А можа хтосьці прыедзе, а можа хтосьці на захадзе пачуе. Ну не пачуюць, ну дык выкарыстаем гэта прынамсі у прапагандысцкіх умовах. Так што у любым выпадку так ужо дрэнна не будзе. Так вось менавіта так яны і працуюць. Рыжанкоў дакладна ведае, ён сапраўды разумны, адукаваны і падрыхтаваны чалавек, які павінен разумець, як працуюць, як адбываецца палітыка на захадзе, як захад яго успрымае, як захад успрымае рэжым Лукашэнкі. Ён выдатна разумее, што шансы невялікія, але ён все роўна імкнецца менавіта з дапамогай гэтай рыторыкі, бо іншай рыторыкі у яго няма. Поле для манёвра яно у рэжыма Лукашэнкі вельмі абмежаванае і на пераважна на знешнепалітычным накірунку. Таму і спрабуюць так, як яны спрабуюць. Іншай магчымасці няма. Давайте да міжнароднай тэматыкі, хаця і да гэтай тэмы мы, магчыма, калі паспеем, яшчэ вернемся, тым больш што нашыя гледачы скіроўваюць нас у міжнародную тэматыку, задаюць пытанні. Так, па-першае, я хацеў бы выказаць сваю падзяку Ефіму за данат, які ён кінуў на падтрымку нашай працы. Дзякуй, Ефім, жыве вечна. І пытанне таксама праз данат ад Анона ці Антона, як тут правильно, я не могу прочитать. Дякуй за працу. Як ацэньваеце прызначэнні Трампа? Гэта выглядае як спроба зламаць сістэму. Мне гэта нагадала прызначэнне ў савецкім урадзе пасля перавароту ў 917 годзе. Ну, калі сапраўды не бярем ужо там самым тэму перамогі Трампа, а вот ужо сённяшні больш там апошнія падзеі, не ідзе фармаванне, умоўна кажучы, яго адміністрацыі, ідуць прызначэнні, шэраг ужо абвешчаныя. З тых, што вядома, як вы ацэньваеце?
Ну, я пакуль не стаў бы казаць про тое, што ідзе сапраўды такая спроба зламаць сістэму. Тут у Злучаных Штатах сістэма выбудаваная на працягу стагоддзяў. Вось так што гэтую сістэму нават пры ўсім жаданні так проста зламаць не атрымаецца, нават калі дзейнічаць так рашуча, як робіць гэта Трамп. У гэтым сэнсе я не бачу нейкіх сур'ёзных пагрозаў для амерыканскай дэмакратыі, нягледзячы на тое, што ў кантэксце Трампа гэтая тэма уздымаецца і нават ёсць такі алармізм у накірунку ўсё амерыканская дэмакратыя будзе бліжэйшым часам знішчана, Злучаныя Штаты ператварацца ў аўтарытарную дзяржаву з дыктатарскімі тэндэнцыямі і іншае. Ну гэта яўнае перабольшванне з майго пункта гледжання. Я б не назваў Трампа такім выдатным дэмакратам, але пакуль не выглядае так, што ён будзе спрабаваць і нават тым больш, што яму атрымаецца знішчыць амерыканскую дэмакратычную сістэму. Але гэта іншае пытанне. Тыя людзі, якіх ён прызначае, гэта розныя людзі. Сярод іх ёсць людзі з пэўным сур'ёзным палітычным бэкграундам, якія былі на адказных пасадах. Гэта з аднаго боку ёсць такія людзі. З другога боку ёсць людзі, якія палітыкай на сур'ёзным узроўні пакуль не займаліся, але атрымліваюць нейкія такія вялікія пасты і пытанне, ці яны з гэтым справяцца. Ёсць людзі, якія маюць досыць сумнеўную рэпутацыю і атрымліваюць пасады, як это была гісторыя з Робертам Кеннеді, які стаў міністрам аховы здароўя, пры гэтым чалавек, у якога і кампетэнцыі ў гэтай галіне няма, а з другого боку ён адказвае, ён распаўсюджваў вельмі такія сумнеўныя канспіралагічныя тэорыі, вядомы як праціўнік вакцынацыі і іншае. Так што тут ёсць абсалютна розныя людзі, але ёсць у іх адзіная агульная рыса. Гэта людзі, на якія адданыя Трампу, на якіх ён можа разлічваць, і там ёсць гэтая персанальная лаяльнасць. Гэта людзі, якія гатовы рухацца ў тып напрамку, які для сябе вылучыць Трамп. Гэта людзі не асабліва самастойныя. У тым сэнсе, што гэта не людзі з якімі там звычайнымі поглядамі, пра якіх можна сказаць, вось гэта чалавек прынцыповы, і ён свае погляды не змяняе. Не, калі нават паглядзець і на таго ж дзяржаўнага сакратара Марка Рубіа, і паглядзець, як ён змяняе свае погляды, як гэта ідзе, там стаўленне да Трампа, праціўнік, цяпер ён адзін з галоўных адэптаў Трампа. Стаўленне да Расіі, стаўленне да іншых краінаў. Так што нейкай такой прынцыповай пазіцыі, што можна было сказаць, гэта чалавек з выразнымі поглядамі, гэта няма. Гэта такі, хутчэй, выканаўца, які будзе рабіць тое, што захоча яго непасрэдны кіраўнік Дональд Трамп. Но вось чаго захоча Трамп, гэта яшчэ пытанне. Трэба сказаць, што ён падыходзіць больш з эксперыментамі зараз, чым у першы тэрмін. Ідуць там на пасады, назначаюцца асобы, якіх асабліва і не чакалі на сур'ёзных пасадах. Вось. І ёсць шэраг досыць маладых людзей, якія будуць займаць гэтыя пасады. І ўзнікае, канешне, пытанне, ці справяцца яны з гэтымі абавязкамі. Трамп жа вядомы тым, што ён пачынае кар'ерную палітыку, вельмі хутка ў яго ідзе расчараванне тымі людзьмі, якія ён прызначыў, і ён прызначае новых людзей. Ці будзе вось гэта імпульсіўнасць захоўвацца, паглядзім. Больш спакойна за апошні час Трамп не пачаў выглядаць. Так што гэта будзе і для Злучаных Штатаў вельмі цікава. Не толькі ў знешнепалітычным сэнсе, але і ў сэнсе ўнутранай палітыкі. Гэта будзе вельмі цікавы час для Злучаных Штатаў. Цікавы, я кажу, нейтральны. Цікавы гэта не значыць добры. На жаль, не заўсёды ўсё такое цікавае, яно азначае пазітыўнае ці добрае. Давайте вернемся да тэмы нелегальнай міграцыі, але праз іншае, да краіны, якую найбольш гэтая нелегальная міграцыя праз Беларусь закранула, Польша. Праходзіў чарговы саміт у Баку, дзе сабраліся лідары шматлікіх краінаў, і ў тым ліку быў там і Лукашенко, і быў там прэзідэнт Польшчы. Здарыўся там такі інцыдэнт, які нібыта незаўважным прайшоў, як сцвярджае прапаганда. Тым не менш,
Дуда адмовіўся фатаграфавацца на так званым сямейным фота з-за таго, што на гэтым фота быў Лукашенко. Тут жа адрэагаваў прапагандысцкія тэлеграм-каналы, якія далі фота Лукашэнкі на фоне выступу Дуды. Вот Дуда там выступае, Лукашенко ў гэты бок у гэты час размаўляе зараз з прэзідэнтам, не гэта, так, з прэзідэнтам Гвінеі Бісау Умару Сісоку Эмбало. Вот. Ну и типа, а что там слухать этого? Вот тут вот есть сапраўдныя лидеры Эмала Сісоку Умару. Вот з ім Лукашенко і пагаварыць варта. Больш за тое, вот тое, што абсалютна, ну, как бы незаўважнае, пайшло шырэй. Я зараз папрашу паставіць кавалачак відэо, каб паказаць, якую рэакцыю далей выклікала гэтая вся ситуация. Калі ласка. Один европеец, это мне, если бы не рассказал Женков, я бы не знал, отказался фотографироваться, семейное фото там в Баку, потому что там есть Лукашенко. Никто это даже не заметил, слушай. Я там стоял спокойно, подошел пакистанский пример, там многие подошли, спасибо, поздоровались с уважением, я тоже к ним, ну как семья. Никто не заметил, что его нет. Видит он, что его не заметили, что он не пошел туда. И он начал пиариться, что я не пошел нафотографироваться. Ну и не ходи, господи, кто тебя там ждал? Вот это европейцы. И там же Туск переобулся, он пора переобуваться. Вот Трамп это не забудет. Хотя я не сторонник того, чтобы он что-то с кем-то сводил. Не надо быть злопамятным. Все, надо отбросить, зачеркнуть это. Я думаю, ему подскажут там, и он сам не глупый человек. Не будет он по мелочам там с кем-то что-то сводить или в тюрьму сажать, или давить, травить у него. И полномочий-то таких нет. Может и сам еще слететь с должности. Там вопрос не закрыт еще. Совершенно верно. И не только это. Поэтому не будет он что-то... А они задрожали уже. Понимаешь, переобуваться начали. Ну, вы сказали. Слушай, я и сейчас говорю прямо и хорошее, и плохое, и об одном, и втором. Ты свое... Хопіць, выключаем, усё зразумела. Вот, разумееце, там-то там люди такие вот... Нават не ведаю, вот просто некая такая икона на фоне вот гэтых вось невядома нейкіх там дробязей вот этой всей сусявой свету, якая сабралася, сам Горыч, вот, человек начос, человек зачос, вот все такое, и тут вот эти вот все. То есть зачапіла ці не зачапіла? Вот як вы, якія у вас уражанні ад вот гэтай прамовы? Ну, вядома ж, зачапіла по Лукашенко, калі яго сапраўды такія рэчы не чаплялі, ну навошта на гэта казаць? Ну не прыйшоў, ну калі б гэта было насамрэч так. Вось гэта такая дробязь, ну абсалютна яму там не цікава, быў Дуда, не быў Дуда. Ну ўсё, не звярнуў увагу, пайшлі далей, сказалі, ну нас гэта не цікавіць. У нас тут ўсё было зусім на іншым узроўні. Мы там абмяркоўвалі сітуацыю з прэзідэнтам Гвінеі Бісау. Там былі куды больш важныя для нас партнёры. Ну нормально, сказалі бы, і можна было б гэтую гісторыю скончыць. Ну а што мы тут назіраем насамрэч? Тут з аднаго боку тыя відэа, якія яны паказваюць, дзе ён размаўляе з гэтым прэзідэнтам Гвінеі Бісау, а з другога боку або фота, я не памятаю, там фота было ці відэа, не так важна. Ну і гэтая вось тырада, калі яму абавязкова патрэбна было там нешта сказаць пра Дуду. Ну сапраўды гэта дробязь. Калі б там, я не ведаю, большасць адмовілася з Лукашэнкам фотаграфавацца, альбо там быў бы сапраўдны байкот у дачыненні да яго, тады можна было там нешта там сказаць, абражацца і казаць, вось мы тут робім тое і тое, а на нас не заўважаюць, не звяртаюць увагу. Не, такая дробязь, а ўсё роўна зачапіла. Ну гэта Лукашенко, яму гэтае прызнанне патрэбна, ён вельмі амбіцыёзны чалавек. Калі яго нават там прэзідэнт, вось гэта насамрэч таксама дробязь у рэшце рэшт. Вядома, ён жа кантралюе сітуацыю у Беларусі. Ён пануе ў Беларусі, ён вырашае пытанні Беларусі, але яму важна, там называюць яго прэзідэнтам ці не называюць. Калі там нейкае заходняе выданне альбо нейкі заходні палітык усё ж таки называе яго прэзідэнтам альбо звяртаецца да яго як прэзідэнта, яны адразу гэта падкрэсліваюць. Ну гэта такія комплексы непаўнацэннасці, якія выходзяць у такой сітуацыі. Так што
досыць смешна за гэтым назіраць. Ну а што тычыцца гэтых разважанняў наконт Трампа і гэтае захапленне Трампам, ну яно ўвогуле выглядае досыць смешна. Нават хацелось бы Лукашэнкі спытаць, ну а чаму ён так упэўнены, што яго заставляе быць таким упэўненым, што ў яго там будуць нейкія добрыя стасункі з Трампам, што там нешта палепшыцца. Ну няўжо гэта сапраўды вопыт мінулага прэзідэнцкага тэрміна Трампа? Ну зараз іншая рэчаіснасць, і асабліва для Трампа ён не цікавы. А што тычыцца звядзення гэтых стасункаў, як ён казаў, помсты і іншае, ну калі Лукашенко кажа, што не трэба помсціць, што помста гэта зусім не тое, што патрэбна, і гэтага быць не павінна, ну гэта выглядае ўжо асабліва цынічна. Давайте паглядзім на лёс тых людзей, якія на працягу апошніх 30 гадоў кідалі Лукашенку выклік, змагаліся за ўладу падчас прэзідэнцкіх выбараў. І нават калі мы звярнем увагу на апошнія прэзідэнцкія выбары, тое, што Віктор Бабарыка знаходзіцца за кратамі, гэта што? Гісторыя з Марыяй Калеснікавай, Максімам Знакам і іншымі, Міколай Статкевічам, нібыта гэта не помста, гэта і ёсць помста. Калі вось такі помстлівы чалавек, як Лукашенко, які жыве помстай, для якога помста з'яўляецца абавязковай рэчу, кажа, ну не трэба помсціць, ну гэта выглядае прынамсі, ну так, недарэчна. Ну, разумееце, тут же ж как бы, ну там розныя дробязі былі у Трампа, за якія не варта помсціць, а ў выпадку з Лукашенко это ж было што? У 20-м годзе, да і ва ўсей папярэдне, гэта была спроба неканстытуцыйнага пераварота і захопа ўлады шляхам удзелу у прэзідэнцкай выбарчай кампаніі. Это ж вы разумеете, это ж на ўзроўні, можна сказаць, дзяржаўнай здрады, просто расстрэл на месцы. Гэта іншае, як яны любяць казаць. Так. Да, гэта абсалютна іншае, і у гэтай сітуацыі безумоўна вельмі, ведаеце, здзекам гучыць не толькі калі вот просто паглядзець на тыя колькасць затрыманых, закатаваных і гэтак далей, але і што працягваецца. Вот у цябе ж там ўсё здавалася б пад кантролем, усіх ты там загнаў пад плінтус, але глядзіш аблавы, якія нават цяпер адбываюцца у Беларусі па ўсіх рэгіёнах. Людзей хапаюць за і сваякоў палітвязняў на падставе таго, што яны атрымлівалі ці не атрымлівалі, а падазрэнне ёсць нейкую дапамогу з-за мяжы. Да божа мой, вот вам апошняе, вот это то таксама на ўзроўні, відаць, дзяржаўнай здрады, злачынства выпусціў самае паводле крадзеных лекалаў. Ну да чаго Лукашенко заўсёды заклікаў, што не можете пашыць, украдзіце лекалы. Ось яны укралі лекалы у Тимберленда і пашылі свае ботинки, назвалі іх, правда, Белас. Хто-то стварыў чатик у тэлеграм-канале і пачаў просто жартачки з гэтай нагоды кідаць. Затрыманні на Белазе з нагоды таго, што тут жа ж насмехаюцца над ботинками крадзенымі і гэтак далей. Ну вот як гэта ўспрымаць ввогуле, як вы лічыце, навошта працягваць гэтыя масавыя зараз рэпрэсіі, затрыманні у сённяшніх умовах па ўсёй Беларусі? Для чаго, якія мэты? Просто сістэма ў дадзены момант яна перажывае зноў стан стрэсу, бо гэты стрэс, у якім яна знаходзіцца праз прэзідэнцкія выбары, ён абсалютна ірацыянальны. По рэчаіснасць, ну у рэчаіснасці, у сённяшняй палітычнай рэчаіснасці ў Беларусі Лукашэнку нічога не пагражае. Гэтыя выбары ідуць як яму патрэбна, ўсё пад кантролем. Нейкія пратэстаў хутчэй за ўсё, ну з велізарнай верагоднасцю ніякіх пратэстаў не будзе. Асаблівай цікавасці да выбараў у людзей у Беларусі таксама не назіраецца. Такое хутчэй за ўсё складваецца ўяўленне пра безвыходнасць у людзей, што яны лічаць, ну што тут нічога зрабіць нельга, у Лукашэнкі ўсё пад кантролем, ён робіць як лічыць патрэбна. То бок рэальных пагроз нейкіх няма, але ж рэпрэсіўная машына працуе, бо яна запущена, яна не спыняецца, і тыя, хто працуюць у гэтай машыне, яны павінны даваць вынікі. Ну і Лукашенко, напэўна, лічыць, што кожныя прэзідэнцкія выбары вядуць да абвастрэння сітуацыі. Гэта такая тыповая сталінісцкая логіка насамрэч. А калі сітуацыя павінна
абвастрацца, но трэба зрабіць усё, каб прэвентыўна зрабіць, каб нейкіх праблемаў не было. Таму ідуць гэтыя арышты, яны не спыняюцца. Ну, напэўна, гэтая хваля будзе больш лагоднай. Рэпрэсіі ты яны ўвогуле не спыняцца. Увесь гэты перыяд з 20-го году, і гэта перыяд рэпрэсій, нейкіх там фазаў лібералізацыі няма. Просто бываюць трошки больш спакойныя і трошки менш спакойныя часы. Ну, зараз рэжым перажывае трэст, такі стрэс знаходзіцца ў напружаным, абсалютна ніякіх падстаў няма, але ў напружаным становішчы. Вось яны ўсё шукаюць, а вось нешта будзе, а можа нешта адбудзецца. Ну і працуюць адпаведна. Ну а тыя, хто працуюць у рэпрэсіўных розных органах, яны павінны даваць вынікі, бо іх ацэньваюць праз іх вынікі. І ў такой сітуацыі ідзе новая дынаміка. Калі ад цябе чакаюць вынікі, ты займаешься, раскручваеш розныя справы, шыеш розныя справы, там звычайна такімі белымі ніткамі, як яны гэта як правіла робяць. Шукаеш там новых ворагаў народа, агентаў і іншае. Ну, гэтым яны і займаюцца зараз. Я, дарэчы, вось з таких са смешнага таксама вельмі как бы здзівіла навіна про тое, ну мы ж бачылі там, здаецца, днямі там блогеры подлеткавыя, тиктокеры, там Дзім Дзімыч, там яшчэ там нейкія вырашылі запісацца ў Белую Русь. Так вось гэтага Дзім Дзімыча і нейкую там Ульку-Пульку не ўзялі ў Белую Русь. Сказалі, што, маўляў, іх дзейнасць не вельмі адпавядае статуту Белай Русі. Але ж мы памятаем, што прынамсі гэтага так званага Дзім Дзімыча Бондарова абрала для сябе такой мішэнню для атакі. Вот няўжо зараз усе гэтыя чыноўнікі, нават умоўна кажучы прэзідэнцкая партыя Белая Русь, так баяцца нейкіх вось гэтых даносчыкаў, што нейкай Бондаровай нешта не спадабаецца, каго ўзялі там ці не ўзялі у Белую Русь, што яны вот так вот на ўсялякі выпадак. А то не дай Бог Бондарова нешта про Белую Русь напіша. Не тое. Вот як это оценивать? Ну, я не думаю, что там нехто там думает про Бондарова, бо ўсё ж таки, конечно, Бондарова, яна таких людей, як Бондарова, вось таких фанатычных людей, кантраляваць досыць цяжка. Але рэжым Лукашэнкі раз-пораз указвае гэтым людзям на іх межы. Ну, Бондарова пакуль патрэбная. Но я думаю, что яна пэўныя сігналы таксама атрымлівае, і ёй паказваюць, што ёсць пэўныя чырвоныя рысы, за якія яна заходзіць не павінна. Калі одна справа, калі там у нее нейкія выклікі ў дачыненні да Азаронка, канфлікты з Азаронкам, ну гэта Азаронак, гэта такая мелкая фігура. Калі б яна пачала там рабіць нешта ў дачыненні да сур'ёзных чыноўнікаў, якія карыстаюцца падтрымкай Лукашэнкі, то гэта б усё ў яе вельмі хутка скончылася. Але ўсё ж таки думаю, што калісьці са свае чырвоныя рысы Бондарова зойдзе і рэжым палічыць патрэбным просто гэты праект скончыць. Бо ён такі уж вельмі цяжка яго кантраляваць. Што тычыцца гэтага блогера, то я думаю, што сапраўды гэта не гісторыя з Бондаровай, просто там ёсць адпаведная рэпутацыя, якую таксама стварыла Бондарова. Так, а з другога боку, у той же Белай Русі выдатна разумеюць, чаго хоча гэты блогер, чаму ён туды падаўся. Ён паводзіць сябе відавочна апартуністычна. Ён хоча і далей спакойна працаваць у Беларусі, каб яму нічога не пагражала, каб там на нейкая Бондарова на яго не нападала, і каб у яго для надзейнасці быў бы партыйны білет Белай Русі, то бок як бы пройдзены тэст на лаяльнасць. Ну а паколькі яго памкненні такія відавочна апартуністычныя, і ў той же Белай Русі выдатна разумеюць, навошта яму гэта раптам спатрэбілася, яны вырашылі паказаць сваю прынцыповасць, што вось такі чалавек нам не патрэбны. Тым больш, што можа і сярод тых, хто ў Белай Русі прымае рашэнне, хапае тых людзей, якія ставяцца да таго ж Дзім Дзімыча, таксама як ставіцца Бондарова. В прынцыпе, тыя ж гамафобныя стэрэатыпы і іншыя, паколькі мы ж не ведаем, гэта прыватная гісторыя сексуальнай арыентацыі гэтага чалавека, гэта яго асабістая справа, і гэта ў нармальным грамадстве гэта нікога не павінна цікавіць.
просто Бондарова стварыла ему адпаведны імідж у гамафобным грамадстве гэта выдатна працуе. Я могу себе цалкам уявіць, што гамафобія тых людзей у Беларусі, якія прымаюць рашэнні, прынцыпова не адрозніваецца ад гамафобіі той же Бондаровай. Магчыма, яны там паглядзелі, пачыталі, што гэта за чалавек, ну рашылі, мы не ведаем, хто он і як, але вось пра яго такое пішуць, ну навошта нам гэта, каб лепш за ўсё не будем гэта рабіць і ўсё. Дарэчы, можа быть, каб трошечку гэтую тэму завяршыць на сёння, прынамсі, я ж ведаю, што вы там уважліва сочыце за вельмі актыўнай, напружанай барацьбой на выбарчых вот этих вот зараз марафоне гэтым выбарчым, як это называе прапаганду, там же ж актыўная барацьба ідзе не на жизнь, на смерць. Два вот нават патэнцыйных удзельніка ўжо палі смерцю, там не знаю наколькі храбрых, тым не менш вось кандыдатка, на якую вы ставілі Чемаданова, сошла з дыстанцыі. Ну за 100 застаўся Гайдукевич для Кныровича, вельмі добры такі кандыдат, якога ён там все прасоўвае, Канапацкая і зноў жа вот как бы і ўсё гэта. Як вы ацэньваеце вот увесь накал гэтай барацьбы? Я скажу шчыра, я у выпадку Чемаданова я здзівіўся. З Бобрыкавым, ну каб трошки вось показаць, што ўсё ж таки пэўная экспертыза у мяне ёсць. У выпадку Бобрыкава я прадказваў, дарэчы, што яго не будзе ў выніку у бюлетэні, так і адбылося. Усё ж таки гэта вайсковец, былы вайсковец, і навошта там так далёка заводзіць у палітычнай гульні вайскоўца. Гэта не адпавядае, не адпавядае лукашэнкаўскай традыцыі. Што тычыцца Чемадановай, ну мне падавалася, што калі яны яе ўжо выставілі, дык сапраўды гаворка павінна была ісці пра барацьбу за другое месца паміж ёй і Гайдукевічам. І пачынала яна-то досыць жвава, а потым раптам было гэтае выказванне Лукашэнкі, дзе ён раптам здзівіўся, што вось жанчыны вылучылі сваю кандыдатку, і вось Чемаданова здымаецца. Ну я не думаю, што тое, што яна знялася, звязана з словамі Лукашэнкі. Можа, калісьці мы даведаемся, ну яны вырашылі, што не патрэбна там Чемаданова у гэтай кампаніі. Гэта ўвогуле выглядала досыць недарэчна і ў выпадку з ёй, з Бобрыкавым, нават калі там пэўную логіку шукаць. Ну навошта вы рэгістраваліся, каб там праз тыдзень, праз трошки больш за тыдзень сказаць, што не, ўсё, не будзем мы там збіраць подпісы, мы здымаемся і здымаемся на карысць Лукашэнкі. Думаю, тое, што знялася ад Чемаданова, паказвае, што ў бюлетэні хутчэй за ўсё з'явіцца прозвішча Канапацкай. Бо цяжка ўсё ж таки уявіць лукашэнкаўскія выбары без жанчын кандыдатак. Это такая, так бы мовіць, частка ўжо традыцыі, якая сфармавалася за паследнія гады ў прэзідэнцкіх выбарах. Так што хутчэй за ўсё яны вырашылі для сябе пытанне з Канапацкай, і ўсё ж таки Канапацкай, імя Канапацкай у бюлетэні з'явіцца. Цікава, ну што цікава, конечно, не аслябліва цікава, ну пэўны момант ёсць, што будзе з астатнімі статыстамі, бо тыя людзі, якія яшчэ там вылучаліся ад партыі, ад камуністаў і яшчэ ад адной партыі, Кіжняк, калі памыляюся, прозвішча гэтага кандыдата, ну гэта сапраўды такія дэкаратыўныя асобы. Ці сапраўды потым скажуць, што яны набралі 100 000 галасоў, 100 000 подпісаў, но гэта ўвогуле нават зусім смешна будзе выглядаць. А так, ну можа стацца так, што ў канчатковым бюлетэні будуць тры кандыдаты: Лукашенко, Гайдукевич, Канапацкая. Гайдукевич можа нават атрымаць гэтым разам нейкія там 5%. Тэарэтычна гэта такі добры будзе для яго вынік. Ну а Канапацкая там будзе апошняе месца зусім з мізерным вынікам, калі яна будзе дапушчана. Але думаю, што калі знялася Чемаданова, так адну жанчыну яны дапусцяць. А што тычыцца Лукашэнкі, я па-ранейшаму застаюся пры сваім прагнозе, што гэтым разам будзе больш за 90%. Ну гэта можа быць, але глядзіце, там же Лукашенко выдаў спойлер, што не дай бог жанчына стане прэзідэнтам Беларусі. Ну это ж все, кранты краіне. Якую ж Канапацкую ў спіскі, ну?
Так у гэтым сэнсе калі б абралі, тады былі б кранты, а ў гэтым выпадку то есть я абараніў, яна вот амаль прорвалася, а я вот спыніў вот гэты гібель краіны, не дапусціў жанчыну да прэзідэнцкай фатэлі. Я думаю, что у выніку Лукашенко, магчыма, там была у якасці гіпотэзы выкажу, магчыма, там былі разважанні такія, что першапачаткова яны для сябе хацелі вырашыць, что і одну жанчыну дапусцяць, толькі пытанне што это будзе за жанчына, будзе гэта Чемоданова альбо гэта будзе Канапацкая. І напэўна былі два сцэнарыі. Ну, першы сцэнарый звязаны з Чемодановой, это значыць увогуле фармальна аніякіх, мне цяжка назваць Канапацкую нейкім апозіцыйным кандыдатам і альтэрнатыўным кандыдатам, яе не назовеш, ну, скажем так, не настолькі сістэмным кандыдатам, як той же Гайдукевич і іншы. Напэўна, першапачатковы сцэнарый быў усё ж таки дапускаем Чемоданову, а Канапацкую мы выключаем. Ну, у выніку яны напэўна вырашылі перагуляць і зрабілі ставку на Канапацкую. Хай Канапацкая будзе на пэўным сэнсе, каб мабілізаваць электарат, які супраць Лукашэнкі. Ну а тое, што Лукашенко сексіст, гэта ж факт вядомы, таму я досыць скептычна ставіўся да перспектываў Наталі Качанавай, пра што там абмяркоўвалася і ў кантэксце 2020 году. І пасля 2020 году, ну, з такім сексісцкім накірункам цяжка себе уявіць, што ў выбарчым бюлетні будуць адразу две жанчыны. Ну, гэта перабор для лукашэнкаўскай Беларусі, таму, напэўна, вырашылі, хай будзе толькі Канапацкая, але хто яго ведае, там, магчыма, яны яшчэ раз перайграюць і вырашаць, што можа і Канапацкай не трэба, і застанецца Гайдукевич разам з яшчэ двумя статыстамі, ну тады Гайдукевич можа разлічваць нават на такі вынік 6%, 7%. Увогуле будзе святараваць як перамогу. Ну, я ўжо пачуў такое меркаванне, што нават троху шкада гэта Гайдукевіча. Кажу, чаму шкада? Ну, таму што што яго чакае? Альбо турма, альбо выпхнуць з краіны. Ну, да. Что-то вы как-то так потираючи руки, так мне такое отчувание сказали. Я просто подумал, что побачить Гайдукевич наш эфир и паспрабуе зняться, а ему не дозволить. Вот. Так что с такими перспективами гэта не вельмі добра. Ну, калі паглядзець сапраўды статыстыку, ну, што кажа на карысці Гайдукевича? Гісторыя ягонага бацькі. Вось той вылучаўся заўсёды і ўсё праходзіла паспяхова. Калі паглядзець на іншых кандыдатаў, ну да, там лёс быў не зайздросны. Але я думаю, што Гайдукевича нормальный лёс в этом контексте чакае. Ну да, тым больш, што мы ж ведаем уже, што ён не прастытутка. Вот, і паколькі ён не прастытутка, то ў 2020 годзе ён зняўся, а ў 25 годзе, як не прастытутка, ён не здымецца, уже про это і сказаў. Так, менавіта так. Але магчымы варыянты заўсёды. Ну да, варианты магчымы. Давайте трошечку на завяршэнне вернемся у Германію. Bloomberg паведамляе, што канцлер Германії Олаф Шольц плануе сёння правесці тэлефонныя перамовы з прэзідэнтам Расіі Владимиром Путиным. Здавалася б, ну вот хто мог першы неяк паспрабаваць дазваніцца? Макрон, ён же ж любіў з Путиным у свой час там гадзінамі з ім пагаварыць по тэлефоне. Чаму Олаф Шольц? Што ён хоча гэтым паказаць, дасягнуць? Для чаго гэта? Вот ёсць нейкія меркаванні? Что тычыцца Макрона, ён жа змяніў сваю пазіцыю радыкальна, і ён лічыць, што з Путиным, ну, прынамсі да апошняга лічыў, што з Путиным дамаўляцца немагчыма. Якраз такі Францыя займае сёння, напэўна, сярод усіх заходніх краінаў разам з Великабрытаніяй самую радыкальную пазіцыю. Што тычыцца Шольца, ён ужо даўно казаў, што ён хоча правесці гэтую размову, і яна ў пэўным сэнсе мае сэнс, каб зразумець, у якім стане сёння знаходзіцца Путин. Хаця я думаю, што гэта і без гэтай размовы зразумела, у якім стане ён знаходзіцца, і прынцыпова нічога новага
там Шольц не пачуе. Вось яму гэтая размова цікавая, таму што ён там зможа паведаміць, што вось ён ізноў жа пачаў размаўляць, ён хоча дасягнуць мірных перамоваў. Вось і што ў яго была гэтая размова, і адпаведна ён можа паведаміць пра гэта заходнім лідарам, так бы мовіць, стаць флагманам заходняга свету на перамовах, адным з іх. Гэта першы момант. Другі момант, ён унутрыпалітычны. Сёння ўжо відавочна і пры рыторыкі сацыял-дэмакратаў, што ў будучай парламенцкай будучай кампаніі ў Бундестага выбары пройдуць неўзабаве 23 лютага, і прадвыбарчая кампанія яна фактычна пачалася, і ўжо відавочна, што сацыял-дэмакраты будуць выкарыстоўваць вельмі актыўна выкарыстоўваць у ёй мірную рыторыку. Гэта будзе выглядаць у Шольца, ну вось прыкладна так, што з аднаго боку ён упарта падтрымліваў Украіну з самага пачатку расійскага ўварвання ва Украіну, а з другога боку ён не дапусціў вайны з Расіяй і заўсёды імкнуўся к дыялогу і к перамовам. Гэта такая стратэгія, якая з пункту гледжання Шольца і сацыял-дэмакратаў павінна яму дапамагчы ўзяць дадатковыя галасы тых людзей, якія схільныя да мірных перамоваў, якія жадаюць, каб гэтая вайна якімсьці чынам скончылася. Так што ў гэтым сэнсе гэты званок ён досыць зразумелы, нічога канструктыўнага, я думаю, там не будзе, тым больш што і Путін разумее, што палітычныя шансы на будучыню ў Шольца невялікія, і хутчэй за ўсё ў будучым ён нямецкі ўрад узначальваць не будзе. Но для Путіна гэта такі досыць прыемны жэст. Вось яны 2 гады таму, прыкладна 2 гады таму вырашылі з ім больш не размаўляць і казалі, што вось Расію яны будуць перамагаць, Захад, і зробяць усё, каб Украіна перамагла. А вось прайшлі 2 гады, і зараз яны зноў з Расіяй размаўляюць. То бок, вось, напэўна, з гэтай прычыны Путін з Шольцам вырашыць паразмаўляць, але нейкіх там канструктыўных зрухаў я абсалютна не чакаю, і я не думаю, што Олаф Шольц будзе прымаць нейкі сур'ёзны удзел у пытаннях вырашэння сітуацыі ва Ўкраіне ў будучым. Яго палітычная кар'ера, хутчэй за ўсё, хутка скончыцца. Ванда Гадовска. Комусь bardzo zależy na tym, aby Polacy i Białorusini stali się wrogami, ale nic z tego nie będzie. Nigdy Polacy nie będą wrogami Białorusinów i Białorusi, ну і гэтак далей. Дзякую вялікі, пані Ванда, я цалкам з вами згодны, тым больш, што як спявае Лявон Вольскі ў сваёй новай песні «Беларусь не Лукашенко», ну і, безумоўна, беларусы і лукашысты — гэта розныя рэчы, таму спадзяемся, што ворагамі сапраўды не стануць. Дарэчы, вас не здзіўляе, што нешта сціхлі спробы, ну неяк так, пытання пачобута узняць нейкія перамовы, ці паставілі у Лукашэнкі крыж на магчымасць нейкім чынам знайсці, ну не ведаю, не тое што паразуменне, а магчымасці нейкія там выхады на польскі бок? Я думаю, што канчаткова беларускі бок у гэтым сэнсе не спыніўся, просто яны пабачылі, што тыя зрухі, якія, ну, крокі, не зрухі, крокі, якія адбываліся, што яны нічога не прынеслі. Таму яны зараз перарыентаваліся, мне падаецца, на іншыя тэмы. Але гэта не значыць, што тэма пачобута, што пытанне пачобута знята. Яно можа ўзнікнуць у любы момант. Ну і на завяршэнне, 2 кароткіх пытання. Першае, ўсё ж таки, што вы чакаеце? Я так разумею, што будуць выбары ў Нямецчыне, і, магчыма, Шольц страціць сваю пасаду. Ну, ці не страціць, але будзе скампанавана нейкі новая канфігурацыя ва ўладзе. Чаго чакаць? Якіх зменаў чакаць? Як яна можа адбіцца, гэтыя змены, на нашым рэгіёне? Я думаю, што Шольц, сапраўды, палітычная кар'ера Шольца скончыцца, а вось калі паглядзець на сацыялагічныя пытанні, якія зараз праводзяцца, і пра тыя магчымасці, то хутчэй за ўсё у Германіі зноў будзе пасля гэтых выбараў вялікая кааліцыя на чале з хрысціянскімі дэмакратамі і іх лідарам Фрыдрыхам Мерцам. Прынцыпова
пазіцыя Германии у дачыненні да ўсходняй Европы яна не зменится. Нават ад урадаў, які будуць узначальваць хрысціянскія дэмакраты, можна чакаць больш выразнай і настойлівай падтрымкі Украіны. Калі казаць калі ўсё ж таки паглядзець на беларускі накірунак, то я не бачу нейкіх перспектыў да паляпшэння стасункаў. І зноў жа нейкія кампрамісы з Лукашенком мне падаюцца малаверагоднымі. Так што у нейкай сярэднетэрміновай перспектыве альбо кароткатэрміновай перспектыве, што там нешта радыкальна зменіцца, хутчэй за ўсё не. Кантакты з дэмакратычнымі сіламі як былі, яны так і будуць працягвацца. У дэмакратычных сілаў, наколькі я разумею, ёсць сувязі з хрысціянскімі дэмакратамі. Так што, ў прынцыпе, там нейкіх зменаў палітыкі Германії чакаць у гэтай сувязі не трэба. Ну і на завяршэнне. Абхазія, вы зразумелі, што там адбываецца? Асабліва не. То як узнікла, так і скончылася гэтае пытанне. Но я так разумею, што ўсё ж таки Расія там больш-менш усё кантралюе. Так што у гэтым сэнсе я не бачу там нейкіх сур'ёзных выклікаў, што там не тое, што выклікаў, мне не падаецца, што сітуацыя там зменіцца радыкальным чынам. Там былі ўжо такога кшталту пратэсты, яны ўзнімаліся, яны знікалі. Ну, грамадства у абхазскім грамадстве ёсць пэўная відавочна незадаволенасць расійскай экспансіі, тое, што тэрыторыя Абхазіі ўсё больш і больш ідзе пад расійскі кантроль. Ну, вось была ў пэўным сэнсе, напэўна, эмацыянальная рэакцыя. Дзякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Такім чынам, я нагадаю, Александр Фридман быў у нас у эфіры са штотыднёвым сваім аналітыкай і аналізам падзеяў у Беларусі і за яе межамі. Подписывайтеся на телеграм-канал Александра Фридмана, калі для вас гэта бяспечна. Ну і, безумоўна, подписывайтеся на YouTube-канал Еўрарадыё. Ставце свае падабайкі, расшэрвайце, бо хочам, каб як мага колькасць людзей паглядзелі наши праграмы і наши развагі. Дзякую вялікі, спадар Александр. До наступнага тыдня. Жыве Беларусь. Жыве.